Хвалёны Ісус Христос. Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Кожны з нас чакаў гэтага часу летняга. І пачынаючы ад самага малодшага да старэйшага, час летні – гэта час такі, калі мы жадаем адпачыць, калі мы жадаем набрацца сіл фізычных. І наконт гэтага дайшло шмат пытанняў адносна летняга перыяду. І зараз хацеў, каб мы разам з вамі паразмаўлялі на гэтую тэму. Ці можна зрабіць перапынак у малітве, наведванні касцёла ў летні час? Пытае вернік з Віцебшчыны. Кім для нас з'яўляецца Бог? Ці Бог гэта толькі аўтамат нашых жаданняў, які выконвае нашыя жаданні, які выслухоўвае нашыя просьбы і павінен на гэта адказаць? І не. Бог гэта асоба, якая жадае быць з намі ў лучнасці, каб дапамагаць нам у штодзённасці. І таксама, як чалавек не можа адарвацца ад духоўнага жыцця, таксама, як чалавек не можа выскачыць са свайго цела, таму што адно і другое азначае смерць, таксама паважана ў нашай лучнасці і сувязі з Богам. Вікторыя з Гомеля пытае, на што я, як хрысціянка, павінна звярнуць увагу ў часе летняга адпачынку? Паважаныя, хрысціянскі адпачынак адрозніваецца належнай увагай да духоўнай сферы нашага жыцця. І мы павінны памятаць, што як кожны з нас любіць па-рознаму адпачываць, таксама гэта можа быць звязана з нашым хрысціянскім жыццём. Нехта з нас любіць больш спакайнейшы адпачынак. І таксама гэта добры час, калі мы можам прысвяціць шмат часу на малітву, індывідуальную, на размову, на разважанні Божага Слова, ці на разважанні нават над сваім жыццём штодзённым, калі мы шукаем адказу ў Бога. Нехта з нас любіць актыўны адпачынак. Калі ласка, ёсць шмат магчымасцяў, калі мы можам сапраўды так актыўна па-божаму перажыць гэты летні час. Гэта пілігрымкі, гэта рознага плану рэкалекцыі, сустрэчы і шмат чаго арганізоўваецца таксама у нашым каталіцкім касцёле ў Беларусі, каб мы таксама маглі актыўна адпачываць з Богам, умелі і вучыліся гэта рабіць. Шмат хто з нас выязджае за мяжу, і вядома, што таксама мы павінны пастарацца, каб знайсці там касцёл, святыню, каб маліцца, каб была гэта лучнасць з Хрыстом эўхарыстычным. Шмат хто з нас выязджае на адпачынак за мяжу. Як быць з імшою ў такіх выпадках? Дзякуй за адказ. Сваё пытанне даслаў Юрый з Брэста. Вельмі радуе, што вас турбуюць такія пытанні, што вы імкніцеся знайсці на іх адказ і сапраўды па-хрысціянскі перажыць той час, які, можна сказаць, даны нам Богам, час адпачынку. Паважаныя, выязджаючы за мяжу, павінны памятаць, што найперш даведацца, у якую краіну мы едзем, і ці гэта хрысціянская краіна, ці гэта іншага веравызнання. І заўсёды мы зможам знайсці святыню, калі будзе такое жаданне, калі сапраўды ёсць такая магчымасць, і мы павінны ўдзельнічаць у святой імшы. Можа, не заўсёды мы будзем разумець тую мову, альбо на якой адпраўляецца святая імша, але будзе гэтая лучнасць, прынамсі духоўна, мы будзем блізка Езуса Хрыста эўхарыстычнага. Калі мы выязджаем, напрыклад, на адпачынак, дзе няма святыні каталіцкай альбо хрысціянскай святыні, то мы павінны памятаць пра сумесную малітву. Калі я разам з жонкаю, з мужам, з сваімі дзецьмі, мы разам збіраемся як адно цэлае і молімся, узносім свае малітвы да Бога з рознымі сваімі просьбамі, з інтэнцыямі. Вельмі важна, каб мы памяталі, што адпачынак – гэта не толькі адпачынак, каб мы
маглі адпачыць ад усіх. Не, гэта адпачынак дзеля таго, каб мы маглі больш часу правесці з сваімі роднымі і блізкімі, з жонкай, з дзецьмі. І вельмі важна, каб мы вучыліся так адпачываць. Скажыце, калі ласка, што рабіць, калі я не паспяваю здачы вярнуцца на нядзельную святую імшу? Пытанне дасылае каталік з Мінска. Паважаныя, сапраўды летні час – гэта час не толькі адпачынку, але і працы на нашых зямельных надзелах. Але мы павінны памятаць, што гэтая праца не павінна замяніць нам нядзелі, нядзельнай святой імшы. І вельмі важна, што ў нашым сэрцы ўзнікае такое пытанне, ўзнікае пытанне ў нашым сумленні, як быць. На шчасце, зараз у нас ёсць не адзін касцёл, напрыклад, у Мінску, альбо ёсць шмат святароў, і варта толькі даведацца, калі ў маёй парафіі адпраўляюцца святыя імшы. Ці ёсць магчымасць прыйсці на імшу, напрыклад, у суботу. Бо вельмі часта, асабліва ў вялікіх гарадах, ёсць тая імша ў суботу, якая адпраўляецца ўжо з нядзелі. І гэта лічыцца нядзельнаю святою імшою. Таксама уводзяцца дадатковыя святыя імшы, напрыклад, увечары, у нядзелю, а 8 гадзіне вечара, каб людзі, якія вяртаюцца са сваіх зямельных надзелаў, каб яны маглі сапраўды удзельнічаць у эўхарыстыі, каб яны маглі падзякаваць Богу за пражыты тыдзень і папрасіць благаславенства на надыходзячы. Таму вельмі важна, каб мы знайшлі час і пацікавіліся, калі ў маёй святыні адбываюцца святыя імшы і калі ў суседнім касцёле адбываюцца святыя імшы, каб гэты час ён не быў стратай для нашай душы. У літургічным календары летні час называецца звычайным. Што незвычайнага ў гэтым перыядзе? Пытае Святлана Сталочына. Ёсць шмат цікавых і вялікіх святаў, якія мы павінны перажываць разам з касцёлам. Паважаныя, гэты час вялікіх намаганняў, бо тут касцёл нам не ставіць якіясьці канкрэтныя патрабаванні, напрыклад, як у пост, альбо якіясьці малітвы, якія мы павінны адмаўляць. Гэта час для нашай творчасці, для нашага палёта душы, і тое, як мы пажадаем гэты час выкарыстаць, ад нас залежыць. Але павінны памятаць, што ў летні перыяд ёсць шмат такіх цудоўных святаў, якія мы павінны перажываць. У кожнай нашай дыяцэзіі ёсць санктуарыю Маці Божай. У Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі гэта Буцлаў, Маці Божая Буцлаўская, якая з'яўляецца апякункай усёй Беларусі. Варта паехаць туды не толькі у той час, калі там адбываецца фэст. Маці Божая Тракельская у Гродзенскай дыяцэзіі, Маці Божая Каралева Палесся у Лагішыне і таксама Маці Божая Каралева Азёр на Браслаўшчыне. Варта адведаць з сям'ёю, паехаць, памаліцца пра заступніцтва Маці Божай. Таксама ў гэты час, у летні час, вельмі шмат адбываецца рэкалекцый рознага ўзроўню, рознага характару для сямей, для моладзі, для дзетак. Варта ўдзельнічаць у іх. Адбываюцца сустрэчы, спатканні моладзі, калі збіраецца моладзь, каб разважаць на духоўныя тэмы, каб разам адпачываць, спяваць, весяліцца. Ёсць таксама для дзетак, напрыклад, канікулы з Богам, куды мы, як бацькі, павінны паслаць сваіх дзяцей, каб яны сапраўды па-божаму перажывалі летні час. Дзякую вам вялікі, паважаныя, за вашыя пытанні, якія вы дасылаеце на адрас нашай мітрапалітальнай курыі, на мой электронны адрас. І заўсёды задаеце тыя пытанні, якія трывожаць вашае сэрца. І мы дзеля таго сустракаемся, каб знаходзіць адказы нават на самыя цяжкія пытанні, якія ўзнікаюць у маім духоўным і штодзённым жыцці. Дзякуй вялікі, да сустрэчы.